Вось, мабыць, нехта з іх матка, а я думаю, верхняя, конечно ж. Што тут з імі здарылася, сябры? Альгерзик, а ты што думаеш? У чым прычына? У чым прычына таго, што сям'я загінула? Правяраю сем'і, як яны зімуюць, але гэтая сям'я не адгукалася, і вось я палез правяраць. Гляджу, тут назапашана шмат кармоў, але пчолы нешта асыпаліся, не ведаю. Вось вымаю рамкі. Мабыць, буду кармавыя, будуць. Потым у вясну. Што тут здарылася, буду даследаваць. Лічынкі агнёўкі назіраю. Кармоў багата, сябры. Але толку аказалася мала. Гэта вельмі стары вулік, таму я яго, напэўна, ўжо спалю, і ён сваё аджыў. Можа, тут нейкая інфекцыя, можа, яшчэ што. І сырасць такая стаяла. Ось тут нешта. Але ж гэта не можа быць прычынай. Яшчэ толькі снежань, сярэдзіна. Ось. Што ж тут магло здарыцца? Мёду тут валом. Сироп назапашаны. Ось. Что тут такое? Что тут такое у нас? Чаго ім тут не хапіла? Цяжка сказаць. Пчалы не так шмат. Гэта была сям'я, якая адраілася. Можа, яны не паспелі развіцца, нагнаць масу пчол. Возьму на анализ пчол, буду шукаць на іх целах кляшчоў. Можа быць, знайду нейкія сляды. Вось, цяжка сказаць, але мінус адна сям'я яшчэ. Так, засталося 10. Зіма будзе няпростая. Пакуль сыра. Пакуль сыра, вось быў снег, крыху ўжо растаяў. Вось паглядзіце, тут і пярга, і ўсё, што хочаш. І такіх у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 на 9 рамках. На 9 рамках ішла сям'я ў зіму, і вось вынік. Спалю гэты вулік, сябры. Нешта тут не тое. Не ведаю, штось я ўжо не веру. Так, мы тут з Альгерзиком аналізуем прычыну гібелі сям'і. Глядзі. Паглядзі на гэта, ну. Як можна? Гэта была сям'я, якая адраілася. Адраілася і пусціла рой, потым, мабыць, не паспела развіцца. Можа, это, вось бачыш, не так шмат пчалы. А вось. Кармоў тут просто тонны. А? Не зловіў? Ну, а не, я тады з'язджаў, і рой просто адляцеў. Вось. Астатні вулікі. Відаць. І яны самі сабе вывелі матку, але што тут магло здарыцца? Можа, нейкая інфекцыя. Трэба гэты вулік спаліць, я думаю. Гэта ўжо просто стар'ё. Ён сваё ўжо аджыў. Вось. Астатніх глядзеў? Астатнія яшчэ зараз пагляджу. Вунь ужо і вуршулька прыйшла. Это там, дзе мокра было? Вуршулька, хадзі сюды, можа, ты Там, дзе дасі мокра рады. было? Вуршуля, што ты скажаш? Галоўны следчы. Якая это сям'я? Ну, тут была крыху сырасць, але не крытычна. Стары вулік, я яго спалю. Ось, бачыш, 9 рамак. Усі з пяргой, з мёдам, і ось на табе. Што ты думаеш пра гэта? Сумна это все. Сумна. Сумна? А табе? Не ведаю, вось сляды агнёўкі.
Какая Глядзі. это семья? Лічынкі, але ж не можа быць у гэтым прычына. Тут кармоў просто гора. Кс-кс.